Один, два, три, четыре. Один, два, три, четыре. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долучайтеся до моей вечерней гимнастики. Привітання усім. Добрый вечер, Буслик. Рыся, мне твоя допомога потрібна. З задовольненнем табе дапамагу. Што трэба рабіць? Скажи, а ти вмієш плавати? Вядома, умею. Шчыра кажучы, мне не вельмі падабаецца гэты занятак, але, як і ўсе мои суродзічы, я магу пераплысці нават шырокую раку. Ого, здорово. Рыся, а хто навучыў тебе плавать? Ніхто не вучыў, Рмал. Мы, каціныя, умеем трымацца на вадзе з нараджэння. Эх, пашанцавала табе. Буслік, дык чым я магу табе дапамагчы? Навучы мяне плавать, калі ласка. Рмал, Бусліка, ты ўпэўнена, што буслы вадаплаўныя птушкі? Не ўпэўнены. У птушак, якія трымаюцца на вадзе і ныраюць, павінны быць перапонкі на лапах. Як у лебедзяў? Напрыклад. А яшчэ, наколькі я ведаю, пёркі вадаплаўных птушак не намакаюць. Так прыдумана прыродай. У мяне няма перапонак. І ў вадзе я намокну. Можа, табе не трэба вучыцца плаваць? Эх, бедный маленький Буслик. Толькі не плач, калі ласка. Да як мне не плакать? Мы с сябрамі дамовіліся пайсці ў паход, паставіць палаткі на беразе рэчкі. Цудоўны план. А яшчэ ў нас запланаваны спаборніцтва па плаванні. Вось яно што. Я разумею, што на перамогу не мог бы разлічваць, але я ж зусім не трымаюся на вадзе. Таму адзін застануся на беразе, і з мяне ўсе будуць смяяцца. Супакойся, Буслік. Усё, я прыдумаў. Што ты прыдумаў? Лепш увогуле не пайду ў паход. Не тое ты прыдумаў. У паходзе будзе цікава. Нічога страшнага, затое з мяне ніхто не пасмяецца. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Леля. Добрый вечар. Буслік, не разводь вільгаць. Растлумач, што здарылася? Нічога незвычайнага. Просто я самы няшчасны буслік у свеце. Малога пазвалі ў паход, а ён не ўмее плаваць. Ой, вось яно што. Не бачу ніякай праблемы. Калі плануецца паход? У сярэдзіне лета. Дык да гэтага часу можна вельмі нядрэнна навучыцца плаваць. Леля, але буслы не вадаплаўныя птушкі. І што з таго? У нас няма перапонак, і пёркі намакаюць. Мы не прыстасаваныя для плавання. Каб ты ведаў, Буслік, людзі таксама не прыстасаваныя для таго, каб трымацца на вадзе. Рмал, не можа быць. Многія людзі плаваюць вельмі хутка і доўга, нават рэкорды усталёўваюць. Гэта каціным і іншым жывёлам і птушкам пашанцавала. Яны адразу ўмеюць плаваць. А людзям трэба гэтаму вучыцца? Рмал, сапраўды. Усе мае знаёмыя хлопчыкі і дзяўчынкі займаліся плаваннем з трэнерам ці з бацькамі. Так, сябры, у людзей сапраўды няма ні перапонак, ні іншых прыстасаванняў для таго, каб трымацца на вадзе, але яны добра плаваюць. І праўда. Леля, а ў прыродзе сустракаліся буслы, якія ўмелі плаваць? Уяві сабе, у прыродзе такія прыклады вядомыя. Значыць, гэта магчыма. Буслік, няма нічога немагчымага. Калісьці ж першы чалавек ступіў у ваду і паплыў. Значыць, і ты зможаш. Рмал, Буслік, а Леля мае рацыю. І вы лічыце, у мяне атрымаецца? Калі будзеш слухацца трэнера і старанна выконваць усе заданні, абавязкова атрымаецца. А я сорамна прызнацца, але я баюся вады. І гэта правільна, Буслік, бо вада – гэта стыхія,
І да яе трэба ставіцца вельмі паважліва. Угу. І абавязкова ведаць правілы бяспечных паводзінаў на вадзе. О, а ёсць і такія правілы? Безумоўна, Рыся, як спартсменка, добра іх ведае. Раскажаш нам? З задавальненнем. Вучыцца плаваць трэба толькі пад наглядам дарослых. Правільна. Купацца можна толькі ў дазволеных месцах. Малайчына, Рыся. У вадзе ні ў якім разе нельга нікога хапаць, а яшчэ штурхаць ці цягнуць пад ваду. Якое разумнае і важнае правіла. А яшчэ тым, хто дрэнна плавае, трэба знаходзіцца бліжэй да берага, а не адплываць туды, дзе глыбока, на розных плаўсродках. Рыся, дык ты выдатны інструктор па плаванні. Дзякуй, Рмаў. Так што не перажывай, Буслік, я навучу цябе плаваць. А хто з дарослых будзе сачыць за намі? Ой, я з задавальненнем буду хадзіць з вамі на рэчку ці ў басейн. Ну што, Буслік, вырашылі мы тваю праблему? Вырашылі. Дзякуй, вы цудоўныя сябры. Жадаем усім маленькім гледачам таксама навучыцца добра плаваць. І ні ў якім разе не забывацца на правілы бяспечных паводзінаў на вадзе. А зараз я прапаную усім утульна уладкавацца і паглядзець цікавы мультфільм. Ну што ж, а зараз усім маленькім трэба Чысціць зубкі, мыць тварыкі. І хуценька бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмаў. Дабранач, сябры. чароўных сноў, хлопчыкі і дзяўчынкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.